Национальная идея мой характер онтологичный. Ну, то есть нужно прилагать какие-то дополнительные усилия для того, чтобы вот вцепиться в Беларусь. Это уже не только географичное походжение. А была ли белорусская мафия? Ну, там бабки наши нешта спевали нейкие народные песни. Але мы про гэта нічога не ведаем. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Идея X на Еврорадио. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем шукаць, фармуляваць, намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Вядучыя ў студыі, як звычайна, Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні адмысловы госць, старшыня згуртавання беларусаў Великабрытаніі, намеснік старшыні Рады БНР на выгнанні па міжнародных адносінах, спадар Мікола Пачкаев. Добрый день, спадар Добрый Мікола. день, дякую, рады быць на перадачы. Спадар Мікола, старшыня згуртавання беларусаў Великабрытаніі. Жывеце ў Лондоне. А Беларусь, все ж таки для вас гэта што? Гэта нешта такое вот далёкае, у арэоле нейкім такім гераічна, міфалагічным. Ці вот што для вас Беларусь на сёння? Ведаеце, на гэтае пытанне, якое мне здаецца даволі часта, пасля 22 гадоў жыцця ў Великабрытаніі, я звычайна адказваю жартам, што гэта ж моя гістарычная радзіма. Вось, канешне, для чалавека, які ў Беларусі нарадзіўся і атрымаў адукацыю, перш чым працягнуў я, значыцца, у замежжы, ну, Беларусь застаецца, скажем так, найбольш знаёмай у свеце прасторай. Ёсць такія рэчы, які застаюцца назаўсёды, напрыклад. Я думаю, што чалавек, які на Беларусі нарадзіўся, заўсёды ўспрымае прыроду, краявід, набор раслінаў і так далей, як найбольш знаёмыя і найбольш утульныя для сябе асяроддзе. Таму, канешне, я уже і грамадзянін Брытаніі, і інтэграваны у брытанскую прафесійную супольнасць, але Беларусь застаецца, безумоўна, краінай, дзе я нарадзіўся, і беларуская дыяспара заўсёды, жывучы на захадзе, і многія людзі правялі там большую частку свайго жыцця, заўсёды захоўвалі на захадзе думку сваёй Беларусі, таксама ў грамадскім жыцці і культурным жыцці беларускай дыяспары. І гэта працягвае нашы арганізацыі і нашы партнёрскія арганізацыі беларускія ў Брытаніі да нашага часу. Тым не менш, вот Беларусь для вас гэта гістарычная радзіма. Ну, жартам, не жартам, але гэта тое, што вот засталося недзе далёка, таму што зараз вы ўжо інтэграваны ў Брытанію, у вас брытанскі пашпарт. Для вас сёння больш важна, што адбываецца ў Брытаніі. Палітычныя працэсы, грамадскія працэсы. Вот выйдзе на з'езд, не выйдзе. Для вас это больш важна, чым тое, чым скончацца парламенцкія выбары ў Беларусі. Ці не так? Я бы не сказаў, што гэта так. Па-першае, я таксама застаюся грамадзянінам Беларусі. І што значыць важна? Ёсць некаторыя практычныя пытанні. Напрыклад, сапраўды, ці выйдзе Брытанія з Брэкзіту, паўплывае на мае магчымасці, магчыма, па падарожжы і розныя аспекты. Але тое, што адбываецца ў Беларусі, выклікае у беларуса значна мацнейшую, і не то, што мацнейшую, а прынамсі не менш моцную эмацыйную рэакцыю і захоўвае пачуццё эмацыйнай прывязанасці, чым тое, што адбываецца вакол чалавека. І гэта застаецца не толькі праз 22 гады, гэта застаецца і праз 50, і праз 60 гадоў, вось назіраючы прадстаўнікоў старой беларускай эміграцыі. Таму, безумоўна, Беларусь, чалавек усё жыццё жыве адначасова ў двух рэальнасцях у сваім штодзённым жыцці, але адначасова ён цікавіцца навінамі і цікавіцца ўсім жыццём, што адбываецца ў Беларусі, і успрымае даволі эмацыйна добрае ці кепскае, што ў Беларусі адбываецца.
Скажите, а вот что павінна здарыцца, каб вы сказали, что все, я тут, конечно, інтэграваны, но наце ваш брытанскі паспорт, я вяртаюся ў Беларусь? Ну, во-первых, британское законодательство от меня, я не думаю, что такое запотребовало бы, нават коли бы я вернулся я в образно Беларусь, сказал. образно кажучи. Бачите, тут ситуации у людей особистые складаються по-розному. Калі чалавек, напрыклад, інжынер ці працуе ў інфармацыйных тэхналогіях, магчыма, яму няма асаблівай прычыны з Беларусі з'язджаць, калі толькі ён не церпіць палітычны пераслед з прычыны сваёй нейкай грамадскай дзейнасці. З другого боку, я быў адукаваны, атрымаў адукацыю ў міжнародных адносінах. Гэта галіна, дзе заставацца па-за палітыкай вельмі складана. І я заўсёды браў удзел у беларускім нацыянальным руху яшчэ ў пачатку 90-х гадоў, у 90-х гадах. Я быў у камітэце па стварэнні маладога фронту. Таму для мяне развіццё беларускай палітычнай сітуацыі гэта таксама была найважнейшая частка майго жыцця. І калі для чалавека, які не звязаны з палітыкай, напэўна, ёсць пляцоўка для працы і самарэалізацыі ў Беларусі, то у маёй прафесійнай галіне, асабліва ў 90-х, пачатку 2000-х гадах, была вельмі натуральна моцны ціск у тым сэнсе, што для мяне прафесійна занятку ў Беларусі выглядала, што няма, і мне трэба шукаць для сваёй дзейнасці прафесійнай магчымасці дзесьці яшчэ. Вось так склалася жыццё, але пры ўсёй інтэграцыі я кажу, што я бяру вельмі актыўны ўдзел у жыцці беларускай дыяспоры. Цяпер я старшыня згуртавання беларусаў у Великабрытаніі. Таму сувязь з Беларусі застаецца. Што ж. Калі вы узгадалі 90-е гады і вашу дзейнасць па фармаванні, стварэнні маладога фронту, скажите, а на той момант была нейкая нацыянальная ідэя, якая рухала там вамі ўсімі, ці вы там працавалі над ёй, ці шукалі, ці можа не задумваліся ввогуле пра нейкія нацыянальныя ідэі? Калі казаць пра малады фронт, то мы хутчэй задумваліся аб папулярызацыі або аб прэзентацыі гэтай ідэі. Мы ставіліся абсалютна, я думаю, можна такое жыць слова, некрытычна да таго, у якім выглядзе мы атрымалі вось гэты спектр нацыянальных поглядаў, нацыянальнага руху ад нашых старэйшых сяброў у Беларускім народным фронце. І у сваю чаргу, калі я прыехаў на захад, упершыню я сутыкнуўся з беларускай дыяспорай у Злучаных Штатах у 94-м годзе, пасля ўжо ў Великабрытаніі, я ўбачыў, што разуменне беларускасці і ўсяго гэта вось спектра поглядаў, яно у беларускім нацыянальным руху канца 80-х, пачатку 90-х практычна ідэнтычнае таму, што было ў дыяспоры. Гэта цікавае пытанне, якім чынам адбылася, на мой погляд, адбылася пэўны рэімпарт пасля поўнага знішчэння і выезду беларускай нацыянальнай інтэлігенцыі пасля 44-го года і пасля рэпрэсій, пасля другой светнай вайны, пасля пэўнага перапынку, вось адраджэння. Я думаю, гэта было пад вялікім уплывам перадача беларускай радыё «Свабоды», якая, апроч толькі некалькіх асобаў, як Ларыса Генейш і пара чалавек у Вільні, была адзінай крыніцай для беларускай інтэлігенцыі 60-х, 70-х, 80-х гадоў пазнаёміцца з беларускай несавецкай нацыянальнай традыцыяй. Вось. І калі я прыехаў на захад, я знайшоў, што адрозненне паміж той беларускасцю, з якой я быў знаёмы па беларускім народным фронце, і дыяспорай існуюць, але яны настолькі мінімальныя, што іх можна сфармуляваць у пары пунктаў. А вот вы живете в Лондоне. Лондон — это большой город, в котором множество диаспор.
И эти диаспоры, они со временем они ассимилируются. Ну, каким-то образом там сливаются с населением и перестают как-то чувствовать свою связь со страной, куда они уехали, со страной происхождения. Вот когда вы сравниваете белорусскую диаспору с диаспорой какой-нибудь другой страны, черт возьми, немецкой или французской, испанской, вот кто быстрее ассимилируется, кто быстрее забывает о том, откуда он приехал, перестает интересоваться страной по своему происхождению, перестает, как вы сказали, жить на две страны, на два мира. Да, кто быстрее, белорусы или там, не знаю, или бельгийцы? Прыклады дыяспораў вельмі розныя. Ёсць супольнасць французскіх гугенотаў, якая бесперарыўна існуе ад некага канца 17 стагоддзя да нашага часу. І гэтае таварыства гугенотаў, іх нашчадкаў, дзейнічае і цяпер. Гэта найстарэйшая дыяспора, якая мне вядома, якая фактычна жывая, і яны ведаюць, хто яны, і яны, безумоўна, ведаюць французскую мову, і яны, між іншым, стараюцца ствараць і сем'і, наколькі я зразумеў, у рамках сваёй супольнасці або з нашчадкамі іншых гугенотаў з самой Францыі ў пазнейшыя часы. Вось, што тычыцца бліжэй да рэгіёна Беларусі, да ўсходнееўрапейскіх, таксама лёс вельмі розны. Сапраўды, у другім пакаленні, у трэцім пакаленні звычайна людзі трацяць цікавасць, і прычына і цікавасць траціць мацней, чым, скажам, тыя, хто прыбылі з Францыі, са Швецыі. Таму што магчымасць падарожжа і магчымасць захавання сувязі з краінай паходжання былі для французаў, для шведаў значна прасцейшыя, са сваякамі адтуль, чым тых людзей, якія выехалі ў 44-м годзе. Там была жалезная заслона, канец. Я нават чуў такі трохі, не ведаю, анекдотычны выпадак, калі адна дзяўчына заявіла сваім бацькам у 60-х годах, што ніякай Беларусі не існуе, вы ее самі придумали. Чаму вы меня мучаете? Все дети едуць на адпачынак, вы меня нейкіх беларускіх імпрэзах, дыяспоры водзіце. Вось, таму, якую можна пасачыць тэндэнцыю? Ну, безумоўна, у сем'ях, дзе бацькі былі лепш адукаваныя, другое пакаленне у тым ці іншым сэнсе захоўвала гэтую традыцыю, мову і цікавасць да Беларусі. У сем'ях, дзе людзі былі або фабрычныя работнікі, або сялянскае паходжання, звычайна ўжо другое пакаленне цалкам асімілявалася, і яны не змаглі неяк зацікавіць другое ці трэцяе пакаленне чымсьці аб той краіне, дзе яны самі нарадзіліся. Ну, ведаюць, што там бацькі паходзяць аднекуль там. І канец. Але гэта тое самае прасочваецца не толькі ў беларускай дыяспоры, але і ў украінскай, і ў польскай. Таму тут ніякага выключэння няма. Ну, і калі мы пабачым усіх тых асобаў за вельмі малым выключэннем, беларусаў другого пакалення, і ў Злучаныя Штаты, ў Канадзе і ў Великабрытаніі, то другое пакаленне паходзіць з сем'яў бацькоў з добрай адукацыяй. А правильно я вас понял, что вот динамика ассимиляции у белорусов, она примерно такая же, как у украинцев, и примерно как у поляков? Можно так сказать, с той только розницей, что украинская диаспора и тем более польская диаспора у Злучаных Штатах и у Великобритании значно больше личная, значно шматколькасная. Там колькасць інтэлігенцыі заўсёды была значна большая, культурнае жыццё значна багацейшае. Вось. І калі існуе вялікі выбар розных прыкладаў і дзейнасці ў культурным жыцці, безумоўна, большасць людзей можа сябе ў гэтым знайсці, зацікавіцца. Таму беларусы былі тут, можа, пад большым ціскам. І з гэтай прычыны беларусаў у другім пакаленні і ў трэцім даволі мала. Вот правильно понимаю, белорусы, из того, что вы сказали, сравнительно легко
ассимилируются, и связано это с тем, что их страна, их национализм, он не развит, да, как вот Мирослав Грох говорит, да, там запоздавшая нация, она все как бы затянулся процесс становления, оформления, вот из-за того, что здесь нет достаточное количества литературы, театра, ну вот что-то такого высококультурного, и эта страна, в общем, абсолютно незаметна, и ребенку, в общем, особо зацепиться не за что. Ну, то есть нужно прилагать какие-то дополнительные усилия для того, чтобы вот вцепиться в Беларусь, зацепиться памятью, какие-то эмоциональные связки сделать. Потому что там француз, он включил фильм Годара, и он не хочет быть полностью англичанином, ему интересно быть еще и французом, потому что Годар. Да, в Беларусу особо включить нечего из-за этого. Ну, как бы есть хорошая литература, начало 20-х, там, вот, и, может быть, пара авторов сейчас, но, в общем, это очень мало. Ну, безумоўна, такія фактары магчыма ёсць, але фактары тут ёсць і ў адзін і ў другі бок, што я маю на ўвазе, што сапраўды з тых людзей з Беларусі, якія нават прыехалі ў складзе польскай арміі Андерса і якія заснавалі нашу арганізацыю, вось агульнай колькасці гэтых беларускіх жаўнераў толькі меншасць далучылася да некага беларускага жыцця. Большасць дзесьці жыве, і час ад часу я ў Англіі сустракаю ўжо другое пакаленне, трэцяе пакаленне людзей, абсолютна брытанцаў, і выпадкова даведаюся, што іхнія бацькі нарадзіліся ў Беларусі і ў 46-м годзе паехалі ў Брытаніі. І ніколі не мелі ніякай сувязі. Што тычыцца, таму сапраўды, можа, гэта вось слабейшая самасвядомасць, свядомасць нацыянальная тут мела значэнне. Але быў адваротны фактар. Адваротны фактар быў вось у чым, што калі людзі патрапляюць у замежжа, абсалютна чужую краіну, часам гэта, наадварот, стымулюе іх пошук нейкай нацыянальнай свядомасці людзей, якія паходзяць з імі з адной краіны, прынамсі землякоў. Ну, а калі мы, скажем, землякі, калі мы паходзім з адной краіны, то што нас яднае? Гэта ўжо не толькі геаграфічнае паходжанне, а тое, што мы належым, мабыць, да нейкай адной супольнасці. Ось гэта ўсё далей спрычынялася да беларускасці, і я ведаю некаторых прадстаўнікоў старой эміграцыі, ну, я б сказаць, ведаў, таму што гэта людзі ўжо адышлі, якія прыехалі ў Великабрытанію, ведаючы, што проста яны, ну, грамадзяне Польшчы, ну, некія сяляне, там, грамадзяне Польшчы, ну, праваслаўныя, там, але з беларускасцю у культурным сэнсе, у нацыянальна-культурным сэнсе яны фактычна зацікавіліся і пазнаёміліся не ў Беларусі, а патрапіўшы ў замежжа. Таму тут гэтая дынаміка мае два напрамкі. Ці не падаецца вам, што вот вы зараз расказалі пра тых беларусаў, асабліва вот з арміі Андерсана, якія, пераехаўшы ў Великабрытанію, не сталі мець, не займелі ніякіх стасункаў з жыццём беларускай дыаспары, недзе адышлі ў бок і жылі сваім жыццём, што вот гэтая частка беларусаў там зараз у замежжы, яна вельмі падобная на большасць беларусаў у Беларусі, якім абыякава, вот, ну, беларусы мы ці тутэйшыя, ці рускія са знакам якасці, нам не важна, на якой мове гаварыць, нам не важна, ну, там бабкі нашыя нешта спявалі нейкія народныя песні, але мы іх не памятаем, да яны нам і не цікавыя, і гэтак далей. Ведаеце, ну, безумоўна, праблема існуе, і калі мяне людзі запытваюць, колькі беларусаў у Великабрытаніі, я адказваю, што дакладна сказаць нельга, таму што да нас далучаюцца, да нашых нейкіх імпрэзаў культурнага жыцця, а ў нас у жыццё вельмі вялікага ёсць спектр беларускага жыцця, ёсць і там і рэлігійныя, і культурныя імпрэзы ёсць і на беларускай мове, і па-ангельску, калі хтосьці там не вельмі добра пачуваецца з беларускай мовай. Вось, але тых, хто прыязджае цяпер з Беларусі, хто далучаецца да нейкага беларускага жыцця ў любой форме, іх меншасць, таму што людзі, якія прыязджаюць у Брытаніі, гэта адбітак таго грамадства, які ёсць у Беларусі. Можа, гэта нават трохі лепшы адбітак, таму што, каб пасяліцца ў Брытаніі, звычайна чалавек мусіць мець, напэўна, адукацыю і
уяўленне пра свет лепшае, чым сярэдні чалавек у Беларусі. Тым не менш, гэта невялікі працэнт. І я думаю, што мы у Брытаніі стымулюем гэта далучэнне так, як мы можам. У Брытаніі існуюць беларускія арганізацыі на любы густ і на любы гатунак, і на любы ўзровень свядомасці, як мы кажам. Што я маю на ўвазе? Калі чалавек сапраўды прыязджае і для яго важныя нацыянальныя даты, як незалежнай Беларусі, 25 сакавіка, памяць слуцкага збройнага чыну і вось такое нацыянальнае культурнае жыццё у яго класічным разуменні ёсць вось гуртаванне беларусаў Вялікабрытаніі. Вось гэта мы робім па-беларуску. У 1956 годзе было заснавана з дапамогай нашага згуртавання англа-беларускае таварыства Anglo-Belarusian Society. Яно працуе на ангельскай мове. Цяпер, дарэчы, старшынём яго ёсць былы амбасадар Вялікабрытаніі ў Беларусі Брайан Беннет. Яно робіць рэчы беларуска-культурныя, але не палітычныя па-ангельску. Напрыклад, батлейка, напрыклад, дзень роднай мовы, напрыклад, купалі. Вось тыя, каму, можа, не цікавыя там нашы, кажучы трохі жартам, чырвона-белыя справы, вось ёсць англа-беларускае таварыства. А пароч гэтага ёсць беларуская бібліятэка імя Францішка Скарыны, якая ладзіць такія імпрэзы больш акадэмічным ухілам. Ёсць беларуская царква у паўночным Лондоне, дзе зусім нічога палітычнага, але ёсць такое беларускае культурнае, рэлігійнае жыццё. І ўрэшце ёсць арганізацыя пад назвай PAB, это прафесійнае аб'яднанне беларусаў у Брытаніі, дзе проста людзі сустракаюцца, проста ў пабе, нехта нешта распавядае пра сваю прафесійную дзейнасць. Гэта арганізацыя не мае фармальнага сяброўства, але аб'ядноўвае людзей, які працуюць там у банках, у юрыдычных фірмах, прафесійнага ўзроўня. Вось, і там ужо ніхто не чакае, што усе будуць размаўляць па-беларуску, і палітычныя тэмы там зусім не закранаюцца. Вось, любы чалавек, які прыязджае ў Брытаніі, можа сабе знайсці на свой густ і паводле свайго ўзроўня свядомасці арганізацыю, дзе ён можа сустрэцца з беларусамі. Можно важный вопрос, пока не ушли. Меня очень интересует вопрос, а была ли белорусская мафия? Вот, то есть, вот сицилийцы, когда переехали в Нью-Йорк, появилась итальянская мафия. Значит, вот белорусы... Ирландская мафия, еврейская мафия. У всех иммигрантских общин, как правило, вот первое поколение, когда они переезжают, возникают проблемы с тем, чтобы встроиться в это общество, и некоторые представители иммигрантов первой волны, берутся за оружие, грубо говоря. Да? Ко второму, к третьему поколению это, как правило, спадает. Социологи об этом пишут. Так вот, у белорусы, у них хватило сплоченности, нахабства, наглости, гонора. Это что было в каком-нибудь отдельном районе Лондона лет 5, 7, 8 главными была какая-нибудь белорусская банда. Я ще скажу, що я про таке ніколи не чув. І проблема, напевно, не проблема, а причина, напевно, у тим, що кількість білорусів, які приїхали у Британію у 46 году, була відносно невелика. Це були військовці. Більшість, однак, це були люди вельми, скажімо так, політично переважно адуковані, многі з їх. Першими потрапили у армію Андерса, многі з їх перейшли з німецького боку на бок союзників заходніх. Яны, значит, пройшли політичну підрихтовку, політичну едукацію у Союзі білоруської молоді. Це були люди, які не були, я думаю, схильні до такого ладу життя. Одночасово, кажучи про тыя тысячы, якія не долучилися до беларускага жыцця, магчыма,
хтосьці з іх чымся такім займаўся, але мы пра гэта нічога не ведаем. Правильно понимаю, что если и существовала какая-то банда в Лондоне, которая состояла на какой-то большой процент из этнических белорусов, то, скорее всего, она говорила по-английски, с акцентом этого района. Яна так хоць все па-польску размаўляла. То есть для бандитизма они предпочитали польский? Скорее всего. Польская мова была для гэтых людзей моваю, якую яны навучыліся ў школе, моваю адукацыі, і многія з іх задалі польску менавіта як такую мову, якая надаецца для нейкіх любых стасункаў фармальных або офіцыйных. Просто вот это один из показателей витальности общины, да, сильная община. Если есть сильное сплочение внутри какого-то общества, да, там Италия, есть сильное сплоченное общество, попадая в среду, которая ее не ждет, где нужно выгрызать себе место под солнцем. Белорусы, я так понимаю, они даже выгрызая себе место под солнцем при помощи кастетов и револьверов, не настаивали на том, что они белорусы. Я не думаю, что просто... Бачите, я думаю, что той категории людей, які потрапили в Британии, не были схильны до такой деятельности. Нет, просто вы сказали, что там были какие-то простые солдаты. Яны были простые жаўнеры, але тое, аб чым вы кажаце, не абавязкова павінна мець нейкія супрацьзаконныя формы. Я могу сказаць, што сапраўды, калі наша арганізацыя была заснаваная сярод іншых мэтаў дзейнасці, была арганізацыя салідарнасці, дапамогі і ўзаемадапамогі беларусаў. І сапраўды у 40-х, 50-х годах былі спробы зарганізаваць, скажем, беларускія пякарні, там была беларуская фотастудыя, і для арганізацыі гэтых невялікіх бізнесаў сапраўды падтрымку давала згуртаванне беларусаў Вялікабрытаніі або памяшканні, або ў іншы спосаб. Але нейкіх супрацьзаконных спосабаў дзейнасці, для гэтага вам трэба мець значна шырэйшую катэгорыю кантынгента асобаў для нейкіх такіх бандыцкіх дзеянняў. Я думаю, што беларусы, в прынцыпе, даволі законапаслухмяныя, а ты, якія пройшли войска, яны яшчэ і дисциплинованные. То есть вот эта история из фильма «Джон Уик», знаете, боевик такой есть, уже третья часть вышла, где главную роль в котором играет Киану Ривз, и где он в последней части признается, что он белорус, а в общем, скорее всего, это надумано. Белорус бы так себя не вел, как ведет себя Джон Уик. Безумоўна, бываюць выключэнні, але мы про іх... Я ніколі не чуў, скажем так, падчас усяго свайго жыцця сярод беларускай дыяспоры пра такія выпадкі. Карацей кажучы, не было банды ці там какой-нибудь мафіозі, клана, які называўся беларус. Я вярнуся да нашай асноўнай тэмы размовы, бо, на жаль, час, як кажуць, не гумовы праграмы. Ўсё ж такі, вы прыгадалі 90-е, прыгадалі Малады фронт, прыгадалі, што тады будавалі сваю арганізацыю на прынцыпах нейкіх нацыянальных сваіх уяўленняў пра нацыянальную ідэю. Зараз шмат спрэчак пра тое, што нацыянальнай ідэі, як такой агульнай, у беларусаў няма. І адразу тут тады некалькі такіх, можа быць, адно за другое цапляецца. Як вы лічыце, ёсць на сёння нацыянальная ідэя ўсё ж такі ў Беларусі ці няма? Калі няма, то патрэбная яна ці не патрэбная? Калі патрэбная, то, можа быць, яна з вашай дыаспары, згуртавання беларусаў у Брытаніі прыйдзе, калі беларусы тут самі ніяк не могуць сабе сфармуляваць нацыянальную ідэю? Пачынаючы з апошняга пытання, што тая нацыянальная ідэя, калі яе так назваць, якая існуе ў згуртаванні беларусаў Вялікабрытаніі, яна вельмі мала чым адрозніваецца ад прынцыпу, на якіх было беларускае адраджэнне канца 80-х, пачатку 90-х. Это все любы чалавек, які фармаваўся у гэтай супольнасці, канфедэрацыі беларускіх суполак, гэтых арганізацый мог вельмі лёгка далучыцца да любой дыяспаральнай арганізацыі. Як яна гучала, гэта нацыянальная ідэя? Вот адным сказам. Бачыце, само пытанне аб нацыянальнай ідэі ўжо ёсць кепскім паказчыкам аб тым, што тут гэта разуменне вельмі слабое.
Што тычыцца нацыянальнай ідэі, скажу так, што нацыянальная ідэя не мусіць фармулявацца ў панятках тэлеалагічных. То бок яна, калі людзі пачынаюць казаць, а навошта, з якой мэтай нам быць беларусам, гэта ўжо вельмі кепска. Нацыянальная ідэя мае характар анталагічны, то бок гэта свядомасць быцця беларусам, свядомасць прыналежнасці до пэўнай супольнасці, існавання, якая ёсць фактычна жывой, як бы калектыўнай істотай, калі бы так назваць, існаванне якой перавышае існаванне асобна ўзятага чалавека. Гэтая супольнасць мае сваю нацыянальную памяць, сваё ўяўленне пра сябе, сваё ўяўленне пра сваё месца ў свеце. І вось свядомасць прыналежнасці да гэтай супольнасці у мінулым, у сучасным і ў будучым, вось есть тое, аб чым, што можна назваць умоўна нацыянальнай ідэяй. Гэта не ёсць нешта, што звязана з канкрэтнымі гістарычнымі абставінамі. Ну, далей можна працягнуць эту думку, што у чым жа реалізуецца быццё гэтай вось супольнасці. Гэта мае ў наш час палітычную форму незалежнага дзяржаўнага існавання. То бок это азначае, што тыя рэсурсы краіны і той лёс этой супольнасці павінны вызначацца ў рамках гэтай супольнасці, а не ў сталіцы нейкай суседняй нацыянальнай дзяржавы. Таму павінна быць нацыянальная дзяржава, павінна быць незалежнасць. Але гэта ёсць толькі імплікацыямі таго, што мы прызнаем, што ёсць нацыянальная супольнасць, якая мае мінулае, сучаснае і будучыню, і ёсць асобы, якія да ёй належаць. Вось што я бы сказаў пра нацыянальную ідэю. Але я так разумею, што вот гэта, ну, вот, як вы кажаце, такое вельмі сур'ёзнае і двумя-трымя словамі вот, не выкажаш усё гэта, не сфармулюеш такім вот лозунгам. Ну, па прыкладу, французская там рэвалюцыя, як лозунг быў, там вот роўнасць і гэтак далей. Вот. Гэта не ёсць французскай нацыянальнай ідэі, я ведаю французаў, якія пра свабоду, роўнасці, братэрства. Якія ўважаюць, што гэта вельмі палітычнае, вельмі контраверсійнае, што з гэтага лозунгу яшчэ была дададзена секулярнасць, якая увогуле незразумела, ці яна абавязкова, ці не абавязкова павінна быць часткаю. Гэта ўжо, мы тут кажам пра палітычныя імплікацыі, палітычныя увасабленне ў канкрэтных палітычных абставінах гістарычнага часу. Нацыянальная ідэя мае на ўвазе, што супольнасць існуе у мінулым, у сучасным і будучым. Таму канкрэтнае ўвасабленне нацыянальнай ідэі будзе залежаць ад гістарычных абставінаў. А нацыянальная ідэя – гэта менавіта разуменне быцця. Разуменне быцця, існавання і сваёй прыналежнасці да гэтай супольнасці, існаванне якой, як я сказаў, перавышае існаванне асобна ўзятага чалавека. Ёсць такая вот глобальная нацыянальная ідэя, і ёсць, можа быць, ну я не ведаю, там увасабленне нацыянальнай ідэі ў залежнасці ад канкрэтнага гістарычнага часу. Вот мы маем сёння гістарычны час, вот гэты перыяд часу, калі ёсць канкрэтная, да прыкладу, пагроза, ну як лічыць шмат хто, што ёсць пагроза суверэнітэту і незалежнасці Беларусі вот на сёння. Вельмі слушная думка. Я думаю, што менавіта калі з'яўляецца нейкая пагроза для вось гэтага быцця, тады ў адказ на гэтую пагрозу фармулююцца канкрэтныя адказы ўжо у канкрэтных палітычных прычынах. То бок, што нам пагражае? Чаго нам бракуе? Напрыклад, калі нашаму быццю, працягу нашага быцця як нацыянальнай супольнасці пагражае, напрыклад, паглынанне суседняй нацыянальнай дзяржавы або суседняй імперыі, значыць, нацыянальная ідэя ў гэты момант будзе вось адказ на гэтую пагрозу.
калі гэтаму быццю пагражае адсутнасць дэмакратыі, калі лёс этой супольнасці аказваецца, што вырашае не сама супольнасць, а асобны нейкі аўтакратычны лідар або некая група, то, магчыма, пераход да адпаведнай дэмакратыі ператвараецца ў частку нацыянальнай ідэі ў гэты момант. І я не выключаю, што ў будучыні, гіпатэтычна разважаючы, калі для існавання Беларусі з'явяцца, скажем, кліматычныя пагрозы, то, магчыма, і будзе нейкі экалагічны аспект для рэалізацыі нацыянальнай ідэі. Вось што гэта ёсць. Такім чынам, вот калі браць сённяшні канкрэтны гістарычны момант і тыя рэаліі палітычнага, геапалітычнага жыцця вакол Беларусі і ў Беларусі самой, ці маглі б вы сфармуляваць кароткую нацыянальную ідэю на гэты канкрэтны гістарычны перыяд бліжэйшы, я не ведаю, на год, на 2, на 5? На месяц, хай. Я скажу, што, прабачце, калі я вас расчарую, але мае погляды тут вельмі ортодоксальныя. Я думаю, што для Беларусі застаецца небяспека страты незалежнасці, якая несе смяротную небяспеку для працягу існавання беларускай нацыянальнай супольнасці. Таксама тое, што Беларусь застаецца фактычна на ласцы пэўнай аўтакратычнай улады, таксама вельмі некарысна і вельмі небяспечна патэнцыйна для гэтага існавання. Таму я думаю, што ў наш час менавіта забеспячэнне незалежнасці, вяртанне да дэмакратыі, вяртанне да вяршэнства закона, забеспячэння правоў і вяртанне Беларусі ў, скажем так, гістарычна адпаведную цывілізацыйную прастору, а як мы ведаем, Беларусь гістарычна належала і да заходняй цывілізацыі, таксама як і да усходняй. Гэта было бы тое, гэта менавіта тое, чаго нам бракуе і што нясе, і адсутнасць чаго нясе пагрозу для працягу беларускага нацыянальнага быцця. Вось гэтая праграма. Я баюся, яна гучыць вельмі ортодоксальная, але на гэта я заўсёды кажу, што калі нешта не атрымалася, гэта не азначае, што вы робіце нешта неправільна. Гэта азначае, што вы, можа, прыкладаеце недастаткова высілкаў. Можна сказаць, што актуальная кароткая нацыянальная ідэя 2 словамі, выказаная яшчэ ў свой час Янкам Купалам: «Жыве Беларусь», а далей пад пунктамі ідзе праграма вамі зараз пералічаная. Я думаю, што Янка Купала быў геніяльным чалавекам у шмат якіх аспектах, і «Жыве Беларусь» можна назваць абсалютна добрай формулай на ўсе часы, наколькі гэта можна бачыць. Дзякуй вялікі. Госцем нашай сённяшняй праграмы быў старшыня згуртавання беларусаў у Великабрытаніі Мікалай Пачкаеў, і ад Еўрарадыё, і ад нашага партнёра крамы з нацыянальным каларытам «Сымбаль-бай». Вот гэта будзе другі кубак з нацыянальным такім з нацыянальным узорам, які паедзе ў Лондан. Гэта вам падарунак ад нас. Дзякуй вялікі за ўдзел у праграме. Максім Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.